Боже, злітуйся над нами, благослов, пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повнім бляску. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди всі і всі народи. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Хай же радость запанує на землі з-поміж народа, праведність нехай керує целим світом з Божої згоди. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Плен землі уже нам даний, Бог послав благословлення. Пану хай несеться слава, на світ целый навек вечный. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Божає серце любов'ю палає, дідай пробита, милость розливає, а наше серце би камінь той, тишь мы достойны ласки такой, а наше сердце бы камень той, тишь мы достойны ласки такой. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. З Духом Твоим. Перед людом Божим открыл Пан устны ягоные и наполню его духом мудрости и розуму и оправну его в опратку хвалы. Словами антифони розпочинаємо сьогоднішню святую мшу, вспоминаючи у літургії костьола святого Августина,
біскупа і доктара касцёла. Святы Аўгустын нарадзіўся напрыканцы IV века, выхаваны святой Монікай сваёй маці, якую у літургіі ўспаміналі учора, у хрысціянскай традыцыі падчас вучобы страціў веру, але дзякуючы малітвам сваёй маці святой Монікі, а таксама пад уплывам навучання святога Амброзія, біскупа Медіалана, навярнуўся і прыняў сакрамент хросту, пасля стаў біскупам. Застаў вельмі шмат тэалагічных працаў і таксама вельмі шмат казанняў, навучання, з'яўляецца адным з вялікіх доктараў касцёла. Праз яго заступніцтва ўзносім нашы малітвы да міласэрнага Бога. Падчас гэтай канцэлябраванай святой імшы адзін са святароў моліцца за святой памяці Яніну Вайцеховіч, 30-й дзень пасля яе смерці. Другі святар моліцца за святой памяці Стэфана Віткоўскага, 5-ю гадавіну пасля смерці. Просім для памерлых аб радасці вечнага жыцця ў валадарстве Божым. Цяпер перапросім Бога за нашы грахі, каб памаглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, обнови в Твоим костеле дух, яким натхнял святого біскупа Августина, каб мы, наполненные гэтым духом, заўсёды імкнуліся да Цябе, бо Ты, крыніца сапраўднай мудрасці, даўца вечнай любові, праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалонікійців. Во всей потребе утиску нашим мы сутешалися за вас, браты, деля веры вашей, бо теперь мы живем, коли вы трываете у Пану. Теперь подяку можем отдать Богу за всю радость, якую тешимся за вас перед Богом нашим. Коли уночі і у день горяче молимся, каб убачить обличье ваше и выправить недохопы веры вашей. Теперь сам Бог, Отец и наш Пан Иисус, нехай скерує до вас шлях нас, а вас нехай помножить Пан и переполнить любовью один до одного и до всех, якую и мы маем до вас. Каб умацовать сердце ваше беззаганными у святости перед Богом и Отцом нашим у час пристя Пана нашего Иисуса с усими ягонными святыми. Это Слово Божие. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Ты вертаешь человека у пылы, кажешь, вертайтеся, сыны Адама.
бо 1000 гадоў перад вачыма тваімі, як дзень учарашні, як і мінуў, або як адна начная варта. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Верніся, Пане, колькі ж яшчэ, пашкадуй слугаў сваіх. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Напоўні раніцаю нас сваёй міласэрнасцю, і мы будзем цешыцца і весяліцца ва ўсе дні нашыя. Няхай прыхільнасць Пана Бога нашага будзе над намі, і працу нашых рук умацуй, умацуй справу рук нашых. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайте і будьте готовыя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Хвала Табе, Пане. У той час Jezus сказаў сваім вучням: «Чувайце, бо не ведаеце, у які дзень Пан ваш прыйдзе. Бо разумееце, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую варту прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не даў бы падкапаць дом свой. Таму і вы будьце гатовыя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Хто ж верны і разумны слуга, якога Пан паставіў над хатнімі сваімі, даваць ім спажытак у адпаведны час? Шчаслівы той слуга, якога прыйшоўшы, гаспадар застане за гэтай справай. Сапраўды кажу вам, што над усёй маёмасцю сваёю паставіць яго. Калі ж гэта благі слуга, і ён скажа ў сэрцы сваім: «Не спяшаецца гаспадар мой», і пачне біць сваіх супрацоўнікаў, есці і піць з п'яніцамі, то гаспадар гэтага слугі прыйдзе ў дзень, калі той не спадзяецца, і ў гадзіну, якой не ведае, і сурова пакарае яго, і прызначыць яму долю разам з крывадушнікамі. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Милане ў Христе Пану, дарагія браты і сёстры, сёння в Євангелії ми черговий раз чуємо слово Єзуса, який припоминає нам об тим, що ми не ведаємо хвилини і моменту, коли прийде наш Пан. Не ведаєте, у який день Пан ваш прийде, каже Єзус. І тому, коли ми хочемо, щоб Ён, прийшовши, убачив нас у чуванні, приготованими, то мы повинны про гэта клапаціцца. Повинны быць готовыя ў кожнай хвіліне нашага жыцця. І Езус сёння ў Евангеліі паказвае прыклады такой гатовасці, кажучы пра чалавека, які чувае, каб не прыйшоў злодзей, альбо пра слугу, кажа, які чакае на вяртанне свайго пана, свайго гаспадара. Однак, дарагія браты і сёстры, калі мы слухаем пра гэтае вяртанне Езуса Хрыста, Сына, пра вяртанне і сустрэчу Яго, пра гэтую гатовасць,
то павінны таксама усвядоміць сабе, аб чым гаворыць Езус Христус. Ці гаворыць ён пра надыход Езуса Христа, другі прыход Езуса Христа ў гэты свет, калі ён прыйдзе як суддзя судзіць жывых і памерлых. Напэўна, гэта таксама мае на ўвазе Езус Христус. Аднак, ж такі, гэтага надыходу, думаю, большасць з нас не дачакаецца. І верагоднасць гэтага вельмі малая. Другое сітуацыі, пра якую можна казаць, пра гэту сустрэчу з Панам, з'яўляецца момант нашай смерці, калі мы сустрэнемся з Панам. Аднак, зноў жа, гэты момант адбудзецца толькі раз у нашым жыцці. Ці гэтага дастаткова, ці толькі пра гэта кажа Езус Христус. Аднак, дарагія браты і сёстры, Езус кажа не толькі пра гэтыя моманты, пра гэтыя сітуацыі, бо Ён прыходзіць да нас кожны дзень, можа прыйсці ў кожную хвіліну, ў кожную гадзіну. Пан заўсёды блізка нас і заўсёды у любы момант можа прыйсці, увайсці ў нашае жыццё праз якіясьці натхненні, якія прыходзяць у нашае сэрца, праз людзей, якіх мы сустракаем, людзей, якія патрабуюць нашай дапамогі. Так менавіта, як сам кажа Езус Христус у апакаліпсісе святога Яна Апостала: «Вось я стаю каля дзвярэй тваіх і стукаю». Езус няспынна знаходзіцца побач з намі і хоча прыходзіць да нас у нашае жыццё. Але ці мы распазнаем яго, ці мы адчынім для яго свае дзверы? Сёння таксама падчас святой імшы Езус Христус прыходзіць да нас, жывы і сапраўдны, пад постаццю хлеба ў камуніі святой. Ці мы гатовыя яго прыняць? Ці мы падрыхтавалі нашыя сэрцы? І, браты і сёстры, слухаючы гэтыя словы пра чуванне і пра гатовасць на сустрэчу з Езусам Христом, варта яшчэ раз сабе ўсвядоміць, што гэта справа не толькі канца нашага жыцця і нашай смерці, але Езус прыходзіць да нас няспынна. І варта прасіць Духа Святога, каб натхняў нас, дапамагаў нам убачыць, распазнаць надыход Езуса Христа і быць заўсёды падрыхтаванымі, каб яго сустрэць, каб адчыніць для яго дзверы нашага сэрца. Амен. Пра заступніцтва святога Аўгустына, біскупа і доктара Касцёла, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб сваім жыццём сведчыў аб моцы Божага Слова, якое ён абвяшчае. Цябе просім. Молімся за святароў, катахетаў, катахетак, каб яны навучалі людзей, што Эўхарыстыя з'яўляецца сэрцам жыцця Касцёла. Цябе просім. Молімся за навяртанне грэшнікаў, каб яны прынялі Божую ласку і паядналіся з Богам. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб яны атрымалі належную пашану і удзячнасць за выхаванне і пераказванне вечных каштоўнасцяў наступным пакаленням. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, за святой памяці Ніну Вайцеховіч, 30-й дзень пасля смерці, за святой памяці Стэфана Віткоўскага, 5-ту гадавіну пасля смерці, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб наш удзел у святой імшы ўсё больш і больш набліжаў нас да Хрыста. Цябе просім. Божа, прымі нашыя просьбы, якія мы ўзносім да Цябе пра заступніцтва святога Аўгустына, і ўчыні, каб мы ў супольнасці Твайго люду верна выконвалі нашае пакліканне. Праз Хрыста, Пана нашага. Владар небесны, Ты свету збаўленне, пакіруй нас грэшных, каб жылі сумленна. Ты кіруй, Езу нас, владар, Збаўца наш, павек вечны час.
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме Ахвяру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Ласкавый Ойче, складаючи эту ахвяру на успомин нашего збавления, покорно Тебе просим, каб гэты сакрамент стал для нас знаком одинства и моцова у братней любови, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, З Духом Твоїм, угору серце, всім їх до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годна гета і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з радасцю даем пашану святому Августыну, якого Ты даў, як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва туляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целамі і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны на ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, са святым Юзефам і Абранікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі, праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого,
уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да помаж нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, и ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшу дай Ему люд верный, моцаях веры, збавчає крижовой, Он сам приходить у своей любови. На грех и слабость племени Адама Бог милосердный с литостью спогляну, простаямницу слова утілавлення дав свого Сина грешним на збавлення. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, словы Христа святар знов вимовляє, гетия дари Духом от Святого,
Помолимся. Пане наш Боже, нехай нас освятить удела у Христовой гостине, как мы, як члены Его мистичного тела, стали до Его подобными праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую всім за дар супольної молитви. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панский звестувал Панне Марии, и почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej.